Геогліфы – гэта гіганцкія малюнкі, нанесеныя на зямлю геаметрычныя або фігурныя ўзоры, якія сустракаюцца ў розных кутках свету, некаторым з іх тысячы гадоў. Лічыцца, што яны былі створаны старажытнымі культурамі ў далёкім мінулым. Большасць з іх можна ўбачыць толькі з паветра. З якой мэтай ствараліся гэтыя выявы, калі яны з'явіліся задаўга да таго, як былі вынайдзены першыя лятальныя апараты? Прывітанне! Вы на канале Ветах, і вашай увазе прадстаўляюцца 10 самых загадкавых геогліфаў свету, якія можна ўбачыць толькі з вялікай вышыні. Лініі Назкі, Перу. Лініі Назкі – гэта сотні геогліфаў, абстрактных і фігурных малюнкаў, створаныя на некалькіх сотнях квадратных кіламетраў на плато Назка у паўднёвай частцы Перу. Мяркуецца, што гэтыя геогліфы з'явіліся прыкладна паміж 200 годам да нашай эры і 500 годам нашай эры. Яны складаюцца з сотень фігур, многія з якіх уяўляюць сабой жывёл і птушак. Ёсць выявы калібры, акулы і малпы, а таксама павука, касаткі і, мабыць, нават астранаўта. Памеры некаторых малюнкаў даходзяць да 200 метраў. Акрамя таго, паверхню плато упрыгожвае больш за 13 тысяч ліній. Даўжыня некаторых з іх даходзіць да 10 кіламетраў. Амерыканскі археолог Пол Косак, які вывучаў лініі Назкі з самалёта ў 1939 годзе, выказаў здагадку, што яны паўтараюць месцазнаходжанне нябесных целаў. Марыя Райхе, нямецкі доктар археалогіі, таксама прыйшла да падобнай высновы. На яе думку, лініі – гэта велізарны астранамічны каляндар, а некаторыя з малюнкаў жывёл адлюстроўваюць месцазнаходжанне планет і сімвалізуюць сузор'і. У 1994 годзе лініі Назкі былі занесены ў спіс сусветнай спадчыны ЮНЕСКА. Геогліфы Атакамы, Чылі. Геогліфы Атакамы размешчаны ў прыбярэжнай пустыні Чылі. Як мяркуецца, паміж 600 і 1500 гадамі нашай эры было створана больш за 5000 геогліфаў. Апроч выяў яшчарак, дэльфінаў і людзей, геогліфы выкананы ў выглядзе розных геаметрычных фігур, а таксама стрэлак і крыжоў. Гігант з пустыні Атакама – Тарапака – самая вялікая дагістарычная антрапаморфная фігура ў свеце. Яе вышыня складае 86 метраў. Лічыцца, што малюнак увасабляе бажаство мясцовых жыхароў, якія стварылі яго паміж 1000 і 1400 гадамі нашай эры. Гэтая велізарная фігура таксама з'яўляецца прадметам розных тэорый аб яе значэнні, якія ўключаюць здагадкі аб наведваннях іншапланецянамі, аднаго з якіх старажытныя народы адлюстравалі ў выглядзе дадзенага геогліфа. Белы конь Суфінгтана, Вялікабрытанія. Гэтая стылізаваная дагістарычная фігура на ўзгорку даўжынёй 110 метраў і вышынёй 40 метраў знаходзіцца ў графстве Оксфардшыр, Англія. Навукоўцы мяркуюць, што дадзены малюнак, утвораны глыбокімі траншэямі, запоўненымі здробненым белым мелам, напэўна з'явіўся ў бронзавым веку паміж 1200 і 800 гадамі да нашай эры. Блайцкія фігуры, ЗША. Гэтыя дзіўныя антрапаморфныя геогліфы былі знойдзены недалёка ад Блайта, штат Каліфорнія, у пустыні Каларада. Створаныя шляхам саскрабання пластоў цёмных парод, каб агаліць больш светлыя пароды пад імі, фігуры захаваліся на працягу тысячагоддзяў дзякуючы засушліваму клімату гэтага рэгіёна. Лічыцца, што фігуры былі створаны індзейцамі Махаве і Квічан прыкладна ў 1000 годзе нашай эры. Былі адкрыты ў 1932 годзе. Усяго знойдзена 6 розных фігур у 3 месцах, уключаючы блайцкага чалавека і фігуры жывёлін. Вышыня геогліфа ў выглядзе чалавека даходзіць да 52 метраў. Чалавек Марры, Аўстралія. Чалавек Марры – самы вялікі па велічыні антрапаморфны геогліф у свеце. Яго даўжыня даходзіць да 2,7 кіламетраў. На ім высечаны абарыген, які палюе на птушак або валабі з кідальнай палкай. Геогліф унесены ў кнігу рэкордаў Гіннеса як найбуйнейшая выява чалавека. Упершыню чалавека Марры заўважыў 26 чэрвеня 1998 года пілот Трэвер Сміт з вышыні 3000 метраў. Устаноўлена, што геогліф быў створаны ў наш час.
У 2013 годзе з-за эрозіі гэты волат ледзь не знік. Для захавання геогліфа былі створаны каналы для адводу вады. Цяпер яму нічога не пагражае. Вартавы пустэчы, Канада. Вартавы пустэчы знаходзіцца недалёка ад Медысін-Хат, на паўднёвым усходзе Альберты, побач з канадска-амерыканскай мяжой. Геалагічны цуд размешчаны ў раёне, які традыцыйна быў домам для карэнных народаў Сіска, больш вядомых як плямёны чарнаногіх. Калі паглядзець з вялікай вышыні, малюнак нагадвае профіль твару карэннага жыхара. Галава індзейца глядзіць на захад. Яна вельмі вялікая, прыкладна 255 метраў у даўжыню і 225 метраў у шырыню. Геалагічны аб'ект быў утвораны некалькі сотняў гадоў таму ці больш, напэўна, з-за моцнага шторму, які выклікаў паводку і вятры, якія размывалі гліністую глебу і ападкавыя пароды. Эрозія пакінула яры і каналы, якія зусім выпадкова сфарміравалі выяву галавы індзейца. Аравійскія геогліфы. Сотні тысяч геогліфаў параскіданы па Саудаўскай Аравіі, Сірыі і Іарданіі. Яны ўяўляюць сабой мноства так званых колаў і іншых узораў. Навукоўцы лічуць, што гэтым аб'ектам некалькі тысяч гадоў. Некаторыя са структур у форме кола згрупаваны бліжэй адзін да аднаго, у той час як другія здаюцца адзіночнымі. Геогліфы сустракаюцца прамавугольнай і круглай формы. Для чаго гэтыя малюнкі былі створаны, невядома, бо ніводны з іх пакуль не раскапаны. Частка навукоўцаў мяркуе, што гэта руіны старажытных паселішчаў. Другія даследчыкі лічуць, што колы маглі выкарыстоўвацца для астралагічных рытуалаў ці падзей, але гэта пакуль не пацверджана. Кола медыцыны Бігхорн, ЗША. Кола медыцыны – гэта свяшчэннае месца карэнных амерыканцаў і нацыянальны гістарычны помнік у штаце Ваёмінг. Таямнічы узор з камянёў, размешчаны на вяршыні гары Медысін, амаль на 3000 метраў вышэй за хрыбта Бігхорн у Ваёмінгу. Пакрытае снягамі большую частку года, каменнае збудаванне можна ўбачыць толькі ў летнія месяцы. Лічыцца, што геогліф быў пабудаваны прыкладна ў 1300 годзе нашай эры. Камяні размешчаны ў форме кола дыяметрам 23 метры і маюць 28 спіц, якія выходзяць з цэнтральнай піраміды з камянёў. Гэтыя спецыяльныя збудаванні, вядомыя як колы медыцыны або святыя абручы, стагоддзямі будаваліся амерыканскімі індзейцамі. Медыцынскае кола, якое выкарыстоўвалася для рытуалаў і ў астраноміі, з часам было прыўлашчана спірытуалістамі новай эры, віканамі і язычнікамі. Геогліфы Амазонкі, Бразілія. З 1970-х гадоў высяканне лясоў выявіла складаную сетку таямнічых старажытных геогліфаў у басейне Амазонкі працягласцю каля 250 кіламетраў, магчыма, пабудаваную невядомай старажытнай цывілізацыяй. Навукоўцы лічуць, што першыя малюнкі з'явіліся каля 3000 гадоў таму. Геогліфы выкананы ў выглядзе геаметрычных фігур, якіх на дадзены момант выявілі больш за 250. Шырыня равоў перавышае 10 метраў, памеры фігур ад 90 до 300 метраў. У раёне траншэй даследчыкі выявілі некалькі курганоў, у якіх знайшлі вугаль, прылады з каменя, а таксама кераміку. Тэрыторыя, на якой былі знойдзены геогліфы, усё яшчэ дрэнна вывучана. На месцы высечаных джунгляў увесь час знаходзяцца новыя малюнкі і мегалітычныя аб'екты, але хто з'яўляецца іх стваральнікам, як і раней, невядома. Андскі канделябр, Перу. Гэты надзвычайны геогліф можна знайсці на паўночным баку паўвострава Паракас, у заліве Піска ў Перу. І лічыцца, што ён датуецца прыкладна 200 годам да нашай эры. Даўжыня малюнка 128 метраў, шырыня 74 метры. Яго прызначэнне невядома, хоць ёсць некалькі тэорый. Мясцовая легенда гаворыць, што геогліф – гэта своеасаблівы громаадвод або жазло бога Веракоча, якому пакланяліся па ўсёй паўднёвай Амерыцы. Але некаторыя даследчыкі лічуць, што ён мог быць створаны як знак для маракоў ці нават як сімвалічная выява галюцынагеннай расліны пад назвай пустазелле Джымсона. Усе гэтыя таямнічыя геогліфы былі створаны ў розныя эпохі. І хоць над вывучэннем многіх з іх навукоўцы б'юцца ўжо не адно дзесяцігоддзе,
Яны працягваюць выклікаць павышаную цікавасць. Малюнкі ўражваюць уяўленне сваімі вялізнымі памерамі і геаметрычнай дакладнасцю. Яшчэ больш інтрыгуе тое, што па-ранейшаму незразумела сапраўднае прызначэнне кожнага з іх. А галоўнае, хто стварыў гэтыя шэдэўры? Загадкавыя старажытныя цывілізацыі ці іншапланетныя госці? А як лічыце вы? Дзякуй за ўвагу. Да скорага!